Юя Вісландер. Мама Му прибірае. Пераклад Наді Кандрусевіч. Вясна прыйшла. Узрадвалася мама Му. Як жа хочацца ў лес. Усю доўгую зіму каровы жылі ў кароўніку. Але цяпер снег растаў. Мама Му адчыніла дзверы і выйшла на панадворак. Раптам на ўскрайку лесу яна заўважыла пралескі. Уся паляна за кароўнікам была ў белых кветках. Глядзіце, Сказала мама Му. ізноўку выпаў снег. Зямля паўсюль белая, сняжынкі на ножках. Яна сарвала некалькі пралесак. Мама Му вярнулася ў кароўнік. У адным з пакояў стаяла шклянка з малаком. І мама Му паставіла туды свае кветкі. Хлоп, хлоп, бум! Гэта прыляцеў Крумкач. Прывітанне, Крумкач. Гэта ты? Залятай. Узрадвалася мама Му. У мяне зараз адымуцца крылы, карова. Закрычаў Крумкач. Там павінна быць вада. Хто ж гэта ставіць кветкі ў шклянку з малаком? Але Му, Крумкач, Запярэчыла мама Му. гэта зусім неістотна. Зусім неістотна. Абурыўся Крумкач. Гэта вельмі істотна. Яшчэ як істотна. Мама Му падышла да вакна. Паглядзі, Крумкач. Сказала яна. Паўсюль поўна зімовага пылу. Мама Му хвастом змяла крыху пылу са шкла. Ну а зараз зірні. Папрасіла яна. Зараз бачу на вясну. Потым яна змахнула пыл з падваконня і паставіла на яго шклянку з пралескамі. Ну вось і ўсё. Усё? Здзівіўся Крумкач і азірнуўся навокал. Што значыць усё? Я прыбрала. Патлумачыла мама Му. Як прыбрала? А гэта што, па-твойму? Закрычаў Крумкач і паляцеў у кут кароўніка. Ты толькі зірні сюды. Сказаў ён і падзьмуў. Узнялася хмара пылу. А паглядзі сюды, і сюды, і вось сюды. Ён лётаў па кароўніку і вышукваў смецце. Ты ж заўважаеш толькі тое, што я не паспела прыбраць. Сказала мама Му. Паглядзі лепш, што я ўжо зрабіла. Я назбірала кветак і працерла пыл на падваконні. Не ўсе каровы могуць гэта зрабіць. Зрабіць што? Запытаўся Крумкач. Прыбірацца ў кароўніку. Спакойна патлумачыла яму мама Му. Прыбірацца? Абурыўся Крумкач. Ушчыкніце мяне за пёркі. Ты крыху паматляла хвастом. І гэта, па-твойму, прыбірацца? Усё, я паляцеў да хаты. Ужо да хаты? Карр! Зусім забыўся, я ж таксама прыбіраю сваю хатку. Як ты можаш прыбіраць сваю хатку? Ты ж зараз тут. Зараз я адпачываю. Але ўсё, адпачынак скончыўся. Пакуль. Хлоп-хлоп. Крумкач лётаў па сваёй хатцы з неверагоднай хуткасцю. Ён выцягваў розныя рэчы і скідваў іх у высачэзную кіпу пасярод падлогі. Спачатку ён хапаў тыя рэчы, якія ляжалі не на сваіх месцах. Потым астатнія рэчы, якія ляжалі на сваіх месцах. Нарэшце Крумкач уладкаваўся на самым версе кіпу. Ён выглядаў вельмі задаволеным. Карр! Усё. Сказаў ён і паляцеў. Хлоп-хлоп бэмс. Крумкач прызямліўся ў кароўніку. Мама Му надта ўзрадвалася, пабачыўшы яго. Прывітанне, Крумкач. Гэта ты. Сказала яна. А хіба ты не прыбіраеш сваю хатку? Карр! Сказаў Крумкач.
Я прыбраўся. Ужо даўно. Але даўно? Як жа гэта ты паспеў прыбрацца? Я пазбіраў усе свае рэчы у вялікую кіпу на падлозе. Цяпер я дакладна ведаю, дзе яны ўсе знаходзяцца. Але у цябе ж столькі рэчаў? Здзівілася мама Му. Напэўна, кіпа сапраўды атрымалася высачэзная. Так, Сказаў Крумкач. высокая, вельмі высокая, проста вельмі высачэзная. Нават яшчэ вышэй за высачэзную. Вось такая высачэзная. Аёй, Сказала мама Му. няўжо гэткая высачэзная? А як ты будзеш даставаць тыя рэчы, якія ляжаць унізе? А я ўсё уладкаваў на самым версе. Крумкач расправіў крылы і азірнуўся навокал. Ён выглядаў задаволеным. Мне вельмі падабаецца прыбірацца. Сказаў ён. І ў мяне гэта добра атрымліваецца. Я магу прыбрацца дзе заўгодна за 5 хвілін. Сапраўды? Здзівілася мама Му. Але ж толькі не ў кароўніку. І не за 5 хвілін. Карр! Сказаў Крумкач. Ты гаворыш пра гэты кароўнік. Тут я змагу прыбрацца нават за 5 секундаў. Зможаш? Не поверила мама Му. Як? Праз 5 секундаў ты тут не ўбачыш ніводнай пылінкі. Ты гатова? Так. Крумкач пачаў лічыць. 1, 2, 3, 4 і 5. Клік! Але Крумкач, што ты зрабіў? Як што? Патушыў святло! Закрычаў Крумкач. Гэта самы хуткі спосаб прыбірання. Але ж гэта ўсё падман, Крумкач. Падман? Абурыўся Крумкач. Што ты разумееш, карова? Ты бачыш дзе-небудзь смецце? Ці ты зусім не бачыш смецця? Я наогул нічога не бачу. Адказала мама Му. Гей! Узрадваўся Крумкач. Спрытны. Вось які я спрытны. Нават вельмі спрытны. Тады мама Му запаліла святло. Клік! Я бачу. Сказала яна. Усё засталося так, як і было. Крумкач зірнуў навокал. Што засталося? Здзівіўся ён. Дзе? Ён пацёр вочы і паглядзеў уважлівей. Я нічога не бачу. Сказаў ён. Што ты маеш на ўвазе? Смецце, Крумкач. Крумкач узляцеў. Ён залапатаў крыламі. Я ведаю! Закрычаў ён. Гаспадар, у яго ж ёсць вялікі ветрагон. Ты маеш на ўвазе той ветрагон для сена? Ім гаспадар дзьме на сена, каб яно хутчэй высохла. Пакуль! Закрычаў Крумкач і ўляцеў да хлява. Мама Му пайшла за ім. Вух! Крумкач з усяе моцы пхаў ветрагон. Ён развярнуў яго так, каб той прайшоў праз дзверы. Што ты збіраешся зрабіць? Запыталася ў яго мама Му. Цішэй, карова! Сказаў Крумкач. Я працую. Клік! Ён уключыў ветрагон. Брум! Запрацаваў рухавік. Узняўся вецер. Усё мацней ды мацней. Ветрагон гудзеў, нібы рухавік самалёта. Сена ляцела праз вакно. Хутчэй ды хутчэй. Цудоўна! Узрадваўся Крумкач. Ветрагон будзе ў нас замест пыласоса. Зараз ён здзьме прэч усё смецце. Але Крумкач. Ён здзьме прэч таксама ўсё нашае сена. Нічога не зробіш. Але што мы будзем есці ўзімку, Крумкач? Піцу? Я люблю піцу.
Яна вельмі смачная. Тады мама Му спыніла ветрагон. Клік, Я тут падумаў, сказаў Крумкач. кароў цікавяць адно іх кароўнік. Ім зусім няма справы, як выглядае панадворак. Але му, Абурылася мама Му. зірні на двор за кароўнікам, Крумкач. Куры вельмі спужаліся, сабака гаўкае, кот схаваўся і паўсюду раскідана сена. Што нам зараз рабіць? Крумкач схаваўся ў сене. Ён не варушыўся. Праз хвіліну ён запытаўся. Нам? Чаму гэта нам? Ты, напрыклад. Сказала мама Му. Гэта ж ты раскідаў усё сена. Але зараз мяне тут няма. Таму я не змагу зацягнуць усё сена назад у кароўнік. Няхай гэтым займаецца твой гаспадар. Цягаць сена. Для гэтай справы ёсць гаспадар. Прыдумаў. Раптам закрычаў Крумкач. Ён вылецеў з гурбы сена, нібы ракета. Ён хутка замахаў крыламі. Я нешта прыдумаў. Ён вылецеў з кароўніка. Крумкач так узрадваўся, што некалькі разоў перакульнуўся ў паветры. Закрычаў ён. Як толькі я раней не здагадаўся. Цяпер я нават магу напісаць кнігу, як прыбрацца ў кароўніку. Аўтар Крумкач. Ён спыніўся побач з пустым вядром і вялікім пэндзлем. Нам спатрэбіцца гэтая белая фарба. Звычайны гаспадар фарбуе ёй сцены. Патлумачыў Крумкач і выліў фарбу ў вядро. Пачынаю пырскаць. Ён апусціў гумовы шланг у фарбу. Карр! Крычаў ён. Крумкач пырскае. Пырск! Я пырскаю, нібы звар'яцелы. Я бачу. Заўважыла мама Му. А кароўнік становіцца ўсё бялей ды бялей. Вось так! Крычаў Крумкач. Белая, белая, белая. Усё стала белым. Уяві, што тут раней нічога не было. Сцены сталі белымі, падлога белая, і смецце таксама стала белым. Нічога не бачна. Смецце знікла. Яно ўсё роўна ёсць. Уздыхнула мама Му. Але ж яно белае. Запярэчыў Крумкач. Таму яго не бачна. Як здзівіцца гаспадар, калі вернецца? Ён дакладна здзівіцца. Сказала мама Му. Блакітныя дзверы сталі белымі. Мне здаецца, што так нават прыгажэй. Заўважыў Крумкач. Вокны сталі белымі. Зараз праз іх нічога не бачна. Навошта каровам увесь час пазіраць у вакно? Запытаўся Крумкач. І мае пралескі таксама сталі белымі. А хіба раней яны не былі белымі? Запытаўся Крумкач. Былі, але ж зараз і шклянка стала белай, і сцяблін, і лісткі. Зараз яны падобныя на сапраўдныя пралескі. Усе каровы зрабіліся белымі, Крумкач. Так нашмат прыгажэй. Заўважыў Крумкач. Зарыкалі каровы. Нам гэта не падабаецца. Сказала мама Му. Выцірай. Крумкач вельмі здзівіўся. Выціраць? Перапытаў ён. Выціраць што? Хто будзе выціраць? Ты, Крумкач. Адказала мама Му. Ты будзеш выціраць з нас фарбу. Мы хочам зноў стаць нашага звычайнага колеру. Але чаму я? Ты ж запырскаў нас фарбай, Крумкач. Я! Кожны раз, калі трэба нешта зрабіць у гэтым кароўніку, павінен рабіць я. Нашто тады гаспадар? Ён ніколі нічога не робіць. Ваш гаспадар самы кепскі гаспадар з тых, каго я ведаю. Мама Му прынесла яму анучу. Выцірай, Крумкач. Сказала яна. Крумкач весь узмакрэў.
Але ён працягваў выціраць кароў. Ён усё бубнеў сабе пад нос. Прыбіраецца крумкач, збірае сена крумкач, выцірае кароў крумкач, крумкач, заўсёды толькі крумкач. Павінен жа нешта зрабіць і ваш гаспадар. Чаму ўсе дзверы павінны быць заўсёды блакітнымі? І чым табе не падабаецца белыя пралескі? Я дзіўлюся. Каровы матлялі хвастамі. Яны зноў былі задаволеныя. Цяпер мы зноў нашага звычайнага колеру, Сказала мама Му. Крумкач быў увесь мокры. Ён працягваў бубнець. Рудыя каровы, самыя дурныя каровы у свеце. Што ты там кажаш, крумкач? Запыталася мама Му. Я паляцеў да хаты. Як так магло здарыцца, што я прыбіраю ў кароўніку? Здзівіўся крумкач і паляцеў. Пакуль, крумкач. Развіталася з ім мама Му. Але ён нічога не пачуў, бо быў ужо ў сваёй хатцы. Мама Му убачыла зэдлік, на якім гаспадар звычайна даіў кароў. Яна ўзяла яго, выйшла на двор і села. Мама Му усміхалася вясне. Яна прыдумала вось такі верш. Пупышки распускаются, пролески прачынаюцца. Усё навокал цешыць вока. Му.